Слава Христу, мои дорогие, у кого там ночь, вечер, день, усім доброй поры. І сёння раскажу вам про одну такую цікавую з'яву, ці одного така цікавого автора, называется Дуглас Адамс. Ён і написал такую книжку, которая является довольно культовой для 20-го стагоддзя, «Аўтаспынам па галактыцы». Ось. І гэта такі эталон такого жанру, як іранічная фантастыка. То бок, гэта фантастыка з такім гумарам, і гумарам вельмі ангельскім. Мне той гумар вельмі заходзіць, мне падабаецца такі падыход. Там ёсць у яго такі матыў, чаму я сёння яго успамінаю. Калі людзі задаюць самае важнае пытанне такого суперкамп'ютару, і ён доўгі час там генерыруе адказ, і пасля адказам на это пытанне з'яўляецца 42. Ось такі прикол незразумелы. Можа хтосьці ведае адказ, то ў каментарыях пад відэа там напішыце. Ось, для ўсіх нас чаму менавіта 42. Але у гэтым такім парадоксе, у гэтым такім бессэнсоўным такім, можа, бязглуздзіцы, которая не мае сэнсу, ёсць всё-таки сэнс глыбокі тым, што на гэтае нашае пытанне не заўсёды такі трапны і лагічны канкрэтны адказ можна знайсці. Але варта іх сабе ставіць, як бы не было. І таму я сёння сабе так падумаў, калі б самае важнае пытанне майго жыцця можна было, каб усё пытанне майго жыцця можна было звесці да аднаго, то што б это было за пытанне? Якое самае важнае пытанне майго жыцця? Якое самае важнае пытанне твайго жыцця? Паспрабуй сёння зрабіць такі эксперымент, сесці і падумаць канкрэтна, якое ў тваім жыцці на сённяшні дзень самае важнае пытанне. Ці это будзе пытанне, хто я, ці это будзе пытанне, куды я імкнуся, ці пытанне, што мне ў канкрэтнай сітуацыі рабіць, бо самае важнае не значыць самае агульнае. Можа, яно там датычыць ввогуле нейкай там адной справы, да? Вот, которая цябе турбуе, не можаш адказ знайсці. Самае важнае пытанне на сёння. Як яно гучыць? Самае класнае, што не мусім шукаць адразу адказу на это пытанне. Яно, магчыма, это адказу і не будзе, магчыма, вось это прыславёвае 42, яно і застанецца, то есть адказ незразумелы і нелагічны, але ўжо сама фармуліроўка, сама спроба называння таго, што для мяне істотнае, яно мне дае шмат, яно мяне чыніць сабой, то есть яно мяне будуе.